Творчыя, актыўныя Дзяды Марозы, снягуркі і казачныя героі ў такой канцэнтрацыі сустракаюцца толькі напярэдадні Новага года. Спачатку прайшлі парадам, а потым выступілі з забаўляльнымі праграмамі на галоўнай гарадской плошчы. Творчы конкурс галоўных персанажаў надыходзячых навагодніх святаў праводзіцца ў Пінску ўжо 4-й год запар. І удзельнікаў год ад году становіцца больш. В этом году было рекордное количество участников, поэтому мы немножечко затянули, включили елочку чуть позже, но главное же показать творческий потенциал участников. Ад тэатралізаванага вулічнага прадстаўлення да выставы кірмашу ў гарадскім доме культуры. Мясцовыя рамеснікі выставілі навагодні асартымент. Выключна навагоднім стала і вулічнае асвятленне плошчы. Яно сёлета дадалося новымі элементамі. Хорошее настроение, праздник отличный, веселый. Хорошо все украшено, елка красивая. Настроение просто супер, готовимся к Новому году. У выпадку, калі сані не едуць за неспрыяльных умоў надвор'я, уражлівае з'яўленне на публіцы могуць забяспечыць альтэрнатыўныя сродкі руху. Эфектнае прыбыццё галоўнага пінскага Дзеда Мароза і Снягуркі на свята ажыццявілі удзельнікі пінскага байкерскага клуба. Дорогие друзья нашего сегодняшнего праздника, от всей души, с настоящим новогодним настроением, поздравляю вас с наступающим Новым годом! Мира вам, счастья и добра в каждый дом, в каждую семью. Пускай волшебство будет с вами до конца этого года. И с Новым годом наступает еще больше сказочных и лучших, самых лучших мгновений вашей жизни. Галоўнае пажаданне агучаны, вось самая важная чаканая падзея – запальванне святочных агнёў на навагодняй ёлцы. 4! Ёлочка, гори! Радаваць святочнай ілюмінацыяй жыхароў і гасцей горада галоўная пінская ёлка будзе да 19 студзеня.